Сучасны ўзровень гуманітарнай думкі дазваляе нам успрымаць як тэкст не толькі тое, што напісана літарамі. Мы можам разглядаць у тых жа межах, як мы разглядаем любы тэкст на кніжнай старонцы, можам разглядаць архітэктурныя збудаванні, арганізаваныя прасторы і неарганізаваныя прасторы таксама. Всё, што заўгодна, мы можам разгледзець як тэкст, як культурную адзінку, якая мае сваю форму і свой змест, якая мае свой пасыл і якая можа быць шматкроць інтэрпрэтаваная у тых сістэмах знакаў, якімі мы валодаем ці якімі хочам скарыстацца, разбіраючы той ці іншы фенамен. І я прапаную сёння пагаварыць пра дзве з'явы, якія не з'яўляюцца тэкстам, напісаным на паперы, але якія, безумоўна, з'яўляюцца тэкстамі пра Беларусь. Нельга сказаць, каб мы былі першыя, хто глядзіць на архітэктуру альбо на прасторавыя нейкія дэталі такім чынам. Гэта ще запрапанаваў нам Віктор Гюго у рамане «Сабор Парыжскай Божай Маці», калі ён разгледзеў гэты сабор менавіта як тэкст пра Парыж. Ёсць у нас такія з'явы, ёсць у нас такія рэчы, і таму тэма гэтага відэа – беларусы у базыльянскіх мурах, браты Луцкевічы, як аўтары тэкстаў пра Беларусь. Што такое базыльянскія муры? Мусім ведаць мы ўсе. Базыльянскія муры – гэта Беларусь у Вільні. Канешне, гэтая тэма значна шырэйшая, беларускіх адрасоў і беларускіх плошчаў і вуліц у Вільні значна болей, чым толькі базыльянскія муры, але між тым. Калі вы знаходзіцеся каля вострай брамы, калі глядзіце на яе з вуліцы Аўшварта, направа, у арку, на гэтай арцы вісіць мемарыяльная дошка Ігнацыю Дамейку, знакамітаму нашаму філамату, які стварыў адукацыйную сістэму ў Чылі і з'яўляецца нацыянальным героем гэтай краіны. Ось паўз Дамейку, зайшоўшы у двор, мы трапляем у тыя самыя базыльянскія муры, асяродак беларускага дзеяння, беларускай думкі ў міжваенны час. За невялікую колькасць гадоў, вось 30 год, так, з 19-го, ну і па вайне, у гэтым месцы вакол царквы Святой Троіцы працавалі Віленская беларуская гімназія, беларуская бібліятэка, дзве пачатковыя школы, семінарыя пры царкве Святой Троіцы, шматлікія беларускія таварыствы, якія займаліся самымі рознымі грамадскімі пытаннямі, што тычыліся беларусаў. І тут жа у гэтых базыльянскіх мурах знаходзіўся музей Івана Луцкевіча. Тое, што базыльянскія муры ёсць беларускай прасторай Вільні, сцвярджае не толькі такі наш беларускі культурны міф ці там наше беларускае культурнае выяўленне, але і прыкладам афіцыйныя дакументы, в якіх ставіцца пытанне, каб адабраць у беларусаў базыльянскія муры. Адабраць тое, што не належыць, немагчыма, таму гэтае прызнанне беларускасці гэтай прасторы, яно таксама нават зафіксавана вось у такіх хроніках паў крымінальнага характару, бо адзін час стаяла вялікае пытанне, хто ж зруйнаваў вязніцу Міцкевіча, бо Адам Міцкевіч пасля разгрому
філаматаў і філарэтаў утрымліваўся менавіта ў базыльянскіх мурах у адной з кельяў былога мужчынскага кляштара, і з цягам часу гэтыя памяшканні былі зруйнаваныя, былі страчаныя, але грамада віленская спрабавала ўскласці адказнасць на беларусаў. Беларусы тады адбіліся ад гэтых прэтэнзій, ну і сёння ўжо існуе ў базыльянскіх мурах і рэканструяваная, такая музеіфікаваная келья, в якой, падобна на яе, у якой утрымліваўся Адам Міцкевіч падчас свайго увязнення. Гэта таксама прастора базыльянскіх муроў. Калі вы ўваходзіце ў гэтую вельмі невялікую, але вельмі насычаную прастору, пасярэдзіне яе вас сустракае царква Святой Троіцы, званіца, а вакол абступаюць былыя карпусы мужчынскага і женскага кляштароў. Адзін час там таксама працавала і бурса. На гэты двор глядзяць на вас вокны і легендарнай беларускай віленскай гімназіі, у якой і навучаліся, і настаўнічалі шматлікія беларускія дзеячы, якія потым сталі і публіцыстамі, і паэтамі, і навукоўцамі, біёлагамі, географамі. Сюды ў гэты двор выходзілі вокны кватэры Максіма Гарэцкага, які тут працаваў. Адным словам, немагчыма быць віленскім беларусам і там не знаходзяцца у гэтых мурах. І ў куце было такое даволі вялікае памяшканне, кватэра, у якой збіраў свае скарбы Іван Луцкевіч, адзін з тых, які непасрэдным чынам самым спрычыніўся да стварэння агульнага нашага дыскурса, агульнай гутаркі, агульнага тэкста пра Беларусь. Увогуле, канешне, усе браты Луцкевічы заслугоўваюць нашай увагі, павагі, ведання, бо гэтыя людзі непасрэдна спрычыніліся да стварэння канцэпту беларускага і ўплывалі на яго надзвычай моцна. Антон Луцкевіч, сярэдні з братоў, публіцыст, літаратурны крытык. Ён жа складаў першыя падручнікі па беларускай мове. Ён жа пісаў адны з першых такіх крытычных тэкстаў на вузкія спецыяльныя тэмы. Ён рэцэнзаваў новыя кніжкі, якія выходзілі. Ён граў такую сур'ёзную ролю ў нашаніўскай рэдакцыйнай палітыцы. То бок гэта быў чалавек гуманітарнай веды, які скіроўваў, арганізоўваў, напаўняў зместам думку грамадскую, публіцыстычную у нашаніўскія часы. Старэйшы брат Іван, стваральнік беларускага музея, легендарная наша фігура, чалавек варты раманаў, блокбастэраў, фільмаў, любых адсылак на яго мемаў. Гэта наш стваральнік нашых матэрыяльных уяўленняў пра тое, чым была Беларусь у мінуўшчыне і чым яна была багатая. Паводле адукацыі Іван археолог, і дзякуючы яму, дзякуючы ягонай працы, мы ведаем, каб не ён, мы б не ведалі, мы ведаем слуцкія паясы, нясвіжскія дываны, кітабы. Дзякуючы яму у нас ёсць першае выданне статута Вялікае княства Літоўска. Гэта асноўныя артэфакты, якія ён здабыў. І плюс безліч калекцый старажытных абразоў, драўлянай скульптуры, мастакоў беларускіх і знакамітых, якіх потым ён, ягоныя зборы зрабілі знакамітымі і менш знакамітых. Менавіта ён бесспрэчна, бездакорна увязаў гэтую прастанародную гісторыю Беларусі, этнаграфізм, лапатна глечыкавы, тое, што мы зараз видим у музеях, прысвечаных дзяцінству розных беларускіх паэтаў. Все это кросны, калыскі і, значыцца, зёлкі каля печы. У музеі Луцкевіча вы маглі пабачыць рыцарскія даспехі, поўныя камплекты,
прыгожыя вырабы з жалеза, жырандолі, падсвечнікі, прыкметы вось гэтага быта далёка не проста народнага, да? І гэта, канешне, такі сур'ёзны, моцны дадатак да вось прастанароднай веткі лініі, якая ідзе ў беларускай самаідэнтыфікацыі. У музеі Івана Луцкевіча было сабрана все, што было магчыма на той час сабраць. Як гэта рабілася? Як гэта на пачатку 20-го стагоддзя і вось у першыя гэтыя гады, як гэта магчыма было сабраць? Гэта нам, канешне, уяўляецца ў нейкіх такіх прыстойных формах, да, што чалавек, ну, я не ведаю, ходзіць і падбірае на вуліцах, ці там шукае дзе-небудзь у дамах, ці пытаецца ў людзей: дайце, калі ласка, стары падсвечнік. Насамрэч, канешне, не так. Насамрэч, гэта была, калі б мы здымалі ў серыяле, вельмі дэтэктыўная, насычаная, вострасюжэтная гісторыя пра вельмі такога хвацкага, вельмі харызматычнага, вельмі рухавага чалавека, які бясконца знаходзіцца ў пошуку, які, дзе трэба, выкупіць рэч, якая яму падабаецца, дзе трэба, вымяняе, дзе трэба, можа, і ў кішэню прыхопіць з сабой. Ён збіраў все, што толькі мог, па падворках, па гарышчах, па дамах, па старых сядзібах, па разбітых замках, па антыкварных крамах. І гэта быў такі бясконцы працэс абмена, адбора, адкладання самага каштоўнага ў фонды Беларускага музея, продажа і абмена таго, што яму таксама траплялася, але не ўяўляла цікавасці для музея канкрэтна беларускага. І ўсё гэта, канешне, нагадвала больш такую камерцыю, самую натуральную. І Іван Луцкевіч, пры ўсім пры тым, ён бы мог на гэтых рэчах зрабіць сабе, зарабіць вялікія грошы і жыць у вельмі добрых умовах, таму што ўжо тады, на пачатку 20-го стагоддзя, гэта дэкаданс, да, гэта такая увага да антыкварыяту, увага да памерлых цывілізацый, увага да сыходзячых, як бы, бытавых умоваў. Гэта можна было зарабіць сабе на вельмі смачны кавалак хлеба да самай смерці. А Іван Луцкевіч, калі вы яго сабе ўявіце, гэта чалавек, які ідзе з вёскі ў вёску, нав'ючаны вось этой сваёй здабычай, запалены тым пошукам, які дае плён, і вось ён хліпае па гэтай нашай беларускай слаце ў дзіравых ботах, у худым спінжачку, галодны, даўно не еўшы, але у яго у гэтым вузле, дзе шмат рэчаў на абмен, шмат рэчаў на нейкі продаж, на нейкія такія схемы па-за межамі здаровай логікі. Але адначасова ў яго ўжо адкладзена нешта такое выразна наша, выразна беларускае, тое, што ён нікому не прадасць, нікому не аддасць, ні за якія грошы не збудзе і нясе ў беларускі музей. Захаваліся інвентарныя кнігі Віленскага музея Івана Луцкевіча, захаваліся некалькі розных спісаў, яны там складаліся ў розны час рознымі людзьмі, іх яшчэ трэба зводзіць паміж сабой, але захаваліся некалькі фотаздымкаў, захаваліся кароткія згадкі тых людзей, якія заходзілі ў гэты музей, якія бачылі ўсе гэтыя скарбы. І ўсё гэта было фенаменальнае ўражанне, вось гэты збор, зроблены адным чалавекам, сваімі нагамі, на свае ўласныя грошы, адарваныя ад уласнага быта. І тое, што яму ўдалося сабраць, яно рабіла, канешне, наймагутнае ўражанне. Максім Богданович напісаў большасць сваіх твораў, прысвечаных старажытнай Беларусі, старажытнай гісторыі, у тым ліку і знакамітыя слуцкія ткачыхі былі напісаныя менавіта пад уражаннем
музея Ивана Луцкевича, тому что, приехавши з Ярославля, приехавши у редакцію нашей Нивы, ночыць было няма дзе, і ночыў ён менавіта ў музеі пасярод гэтых рыцарскіх даспехаў, старой мэблі, старых вырабаў, карцін, усіх тых метак старога часу, якія самі сабой размаўлялі з ім, з юнаком. І, канешне, менавіта гэты музей і гэтае небачанае багацце, якім беларусы нават і не спадзяваліся валодаць, яно, канешне, рабіла магутнае ўражанне, асабліва на паэтычныя душы. Пра што ж казаў гэты тэкст, пра што казаў гэты музей як тэкст, які ў ім быў важны беларускі змест і якога мы сёння ўжо не можам скласці, таму што пасля таго, як Іван Луцкевіч сабраў свой музей, па Беларусі пракацілася вялікая колькасць войнаў. Дзве сусветныя, грамадзянская, польска-савецкая вайна, усе яны суправаджаліся і разрабаваннем каштоўнасцяў, знішчэннем сядзібаў, знішчэннем дамоў. Ну і наступная гісторыя не давала магчымасці асабліва збіраць. А вось менавіта наяўнасць і змест музея Луцкевіча, ён увесь голас заяўляе пра надзвычай багатую матэрыяльную культуру, якая стваралася беларусамі. Што гэта быў не народныя промыслы, што гэта былі не нейкія такія стыхійныя праявы творчасці, што гэта былі менавіта прафесійныя, нікому невядомыя, але ад таго не менш таленавітыя людзі, якія кавалі, рэзалі з дрэва, плялі, шылі, ткалі, успрымалі чужы досвед, пераўтваралі ў свой, замест персідскага ўзора цвіток радзімы васілька, якія перасэнсоўвалі яго, якія рабілі нейкія рэчы вось на мяжы гэтых цывілізацый, на мяжы розных культурных традыцый, розных рэлігійных традыцый, якія менавіта рабілі рэчы не падобныя ні на што іншае. І вось гэты тэкст пра Беларусь старажытную, ён якраз такі быў пазбаўлены гэтай патрыархальнай павярхоўнасці ва ўспрыманні Беларусі проста як такога светлага куточка, дзе расце явар, каліна, бяжыць рэчка і сядзяць хлопец з дзяўчынкай, які у нас панаваў у такой паэзіі, а ствараў магутны вобраз матэрыяльны, які можна пабачыць, да якога можна дакрануцца, які немагчыма аспрэчыць і які ўражвае сваім багаццем, сваёй сапраўднасцю, сваёй насычанасцю і разнастайнасцю. Больш за тое, музей Івана Луцкевіча быў пазбаўлены вось гэтай, тое, што называецца музеефікацыяй. Гэтыя экспанаты, якія там збіраліся, яны ўсе яшчэ захоўвалі свой першародны, чалавечы, пабытовы выгляд і значэнне. І нават па сёння, калі ўжо часткова прадметы з гэтых калекцый выстаўляюцца у самых розных музеях, самых розных краін, бо цяпер калекцыя Івана Луцкевіча расцярушаная па свеце, і сабраць яе ў адно цэлае фактычна немагчыма. Скарбамі Луцкевіча карыстаюцца і літоўскі музей у Вільні, і львоўскі музей, і расійскія музеі, і самая крышачка калекцыі знаходзіцца і ў нас. Але дзе б не знаходзіліся гэтыя артефакты і ў якім выглядзе яны б там не знаходзіліся, яны і па сёння, прайшоўшы цяжкую гісторыю 100 гадоў і прайшоўшы ўжо такую гісторыю музеефікацыі, калі ўсё чыстенька, гладзенька і ачышчана ад паўсядзённасці, яны ўсё яшчэ ўражваюць сваёй сапраўднасцю і сваёй вось
створанасцю. Акрамя ўсяго гэтага ўражвае і ў базыльянскіх мурах, і ў самім музеі тое, што ўсё гэта багацце натхняльнае і багацце якога немагчыма сабе ўявіць, калі ты знаходзішся ў рэчышчы афіцыйнага ўяўлення пра беларусаў як пра, значыцца, мужикоў, сівы сам, чорны вуз, да, і ралля, конь і грады. Калі ты знаходзішся ўнутры гэтага дыскурса, тое, што рабілася ў базыльянскіх мурах і тое, што рабілася ў музеі Луцкевіча і Іванам Луцкевічам, яно ўяўляецца нечуваным скарбам. Скарбам вартым такой сур'ёзнай еўрапейскай нацыі, якой мы і з'яўляемся, безумоўна, якой Луцкевіч нас бачыў і рабіў сваім гэтым музеем. Здзіўляе тое, што гэтыя тэксты два ствараліся альбо адным чалавекам, альбо невялікай колькасцю. І насамрэч яны абодва пра тое, што цягавітыя, цярплівыя і інтравертныя беларусы сапраўды здольныя шмат што рабіць адныя, быць адным аўтарам, не калектывам аўтараў, а быць сам-насам са сваім тэкстам, сам-насам са сваёй ідэяй, і гэтая ідэя потым прыдаецца для цэлага народа. Гэта далёка не адзіная гісторыя, калі купка людзей робіць цэлую прастору базыльянскіх муроў цалкам беларускай. І не адзіная гісторыя, калі адзін чалавек працуе як цэлы даследчы інстытут. Гэта увогуле уласцівасць беларускай культурнай прасторы. І такіх збораў, няхай гэта не зборы рарытэтаў такіх матэрыяльных, а прыкладам зборы кніг, ці даследаванне нейкай тэмы, ці гэта калекцыя вузкая якая-небудзь, так, але у беларусаў вялікая колькасць такіх збораў, і не пра ўсе з іх мы ведаем, але калі мы іх бачым, мы знаходзім в сябе такое ж уражанне, такое ж захапленне, у якім Максім Богданович ночыў у музеі Луцкевіча. І гэтыя два тэксты заўсёды пра людзей, якія здабывалі сваю краіну сваімі ўласнымі нагамі, сваімі ўласнымі грашыма, не разлічваючы на іншую дапамогу. Мы такое умеем, мы такое можам, мы такое рабілі, і няма ніякіх прычынаў, каб нам не рабіць гэта ўсё далей.